Хвилиночек, потому что я накіроўваюсь на вокзал. Я сегодня бегаю по справах, езжу по справах. По астатніх навінах ужо вынесены прысуд нашим сябрам по коалиции з Еўрапейскай Беларусі. Таксама вынесены прысуд нашему блогеру Шэрому Коту. Вынесен прысуд Ірыне Шчаснай, на жаль. І Павлу Северынцу. Павел Северынец, як Евген Афнагель атрымалі по 7 гадоў. Наш зміцер Шэры Кот, Макс Вінярскі і Павел Юхневич атрымалі по 5 год калоніі і Ірачка Шчасная 4 гады калоніі. Мы не ўпэўнены, шчыра кажу, мы будзем за іх бароцца, не гледзячы ні на што. Відавочна, што мы будзем падымаць гэта зараз таксама ў міжнародных супольных. Сёння была таксама сустрэча дэмакратычных сіл Беларусі. Там прысутнічалі наши прадстаўнікі. Я так разумею, прапрацоўвалі тэрміновыя нейкія паведамленні. Прабачце, я абсалютна не намалёвана, тому што свеціць вельмі цудоўная сонейка, і я лічу, што няхай вочкі мае за ім назіраюць чыстенькія, прыгоженькія. Што яшчэ з галоўнага сёння прыйшло адно з відэо, на якім мы лічым, што хутчэй за ўсё засняты пан Вітольд Ашчура. І на маем тэлеграм-канале вы можете паглядзець гэта відэо, я ўжо яго закінула. Я не магу яго закідваць у YouTube, таму што там, гіне чалавек на кадрах. У каго больш-менш моцныя нервы, можете паглядзець. Мне было цяжка назіраць за гэтым, усім шчыра кажу. Я зараз у мястэчку Цернопаль, усе ведаюць, што я тут працую, таму я насамрэч тут час ад часу бываю. Я б сказала, часцей, чым дома, але здымаць вельмі складана, таму што заўсёды у нас тут праца, і стаіць офіс, стаіць склад, і там пастаянна патрэбна нешта рабіць, таму зараз я вам пакажу, дзе я знаходжусь. Я каля драмтэатру Тернопольскага вырашыла трошки вас пабалаваць цудоўным надвор'ем і прыгожай карцінкай, можна сказаць. Да, гэта мястэчка, дзе я нарадзілася. На жаль, я ўжо прайшла озера і не пакажу, як там прыгожа, але наступны раз, калі буду тут, абавязкова вам прадэманструю. Вось. Па сённяшніх навінах таксама прыходзіць, што абурана міжнародная суполка тым, што адбылося з Романам Пратасевічам. Ужо шмат краін замовілі пра тое, што ў Беларусі адбыўся акт міжнароднага тэрарызму. І сёння я таксама закідвала на віну, што шмат краін называюць Лукашенка непасрэдна ўжо не астатнім дыктатарам Еўропы, а міжнародным тэрарызмам. І вось толькі што прыйшла, я не ведаю, ці гэта праўда, або, бачыце, калі ласка, вецер трошкі б'е. Я не ведаю, ці гэта праўда. Андрій Біченко, вітаю вас. Олекса Ковалів, вітаю. Дзекстелер, вітанечка. Я не ведаю, ці праўда, але нават у Паўночнай Карэі Кім Чен Ін даў наказ, загад такой, не летаць на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, што мяне прыватна пазбавіла, тому што, мне здаецца, з гэтай краіны ўвогуле ніхто не летае. Вось, але нават яны адрэагавалі. То бок мы чакаем нейкія вельмі важлівыя крокі. Хто не ў тэме, з 00:00 гадзін 26 траўня Украіна прыпыняе авіаспалучэнне з Беларусю. І такім чынам на зараз, я так разумею, што нават тыя людзі, у якіх яшчэ была магчымасць вылецець і шукаць прытулак на тэрыторыі Украіны, зараз гэтай магчымасці ўжо не будзе. Таму застаюцца яшчэ шляхі, хто плануе выязджаць з Беларусі ў хуткім часе, тэрмінова, можаце да нас звяртацца, мы параім. Адзінае, што я заўсёды падкрэсліваю, што мы не можам дакладна, пакуль вы не ва ўкраіне, ведаць, што вы ў поўнай бяспецы, таму ўлічвайце, калі ласка, гэта, таму што па-за межамі Украіны мы не ўпаўнаважаныя вырашаць нейкія пытанні. Тут мы ўжо надаем усеагульную дапамогу, падтрымку, але за межы Украіны у нас магчымасці такой няма. Таму, калі ласка, таксама гэта разлічвайце. Зараз мы
каля вакзалу. Одна з таких, тут увечары вельмі прыгожа, але, на жаль, мне не атрымаецца паздымаць. Тут усё гарыць. Прыгожая лакацыя. Увогуле, я вам хочу сказаць, што для мяне Цярнопіль гэта такая маленькая Еўропа. Я заўсёды з задавальненнем тут гуляю, потому што тут, ну, вельмі прыгожа, насамрэч. Асабіста ў гідрапарке, і зараз усё гэта расцвіло. Там вельмі прыгожа. Я паспрабую вам паздымаць у хуткім часе ўсё гэта, калі наступны раз буду гуляць дзесьці па вуліцах майго мястэчка. Я амаль прыйшла ўжо на вакзал. Дзякуй, сябры. Паспрабую сёння, калі паспею, прыблізна о 9 гадзіне зайсці ў стрым, каб мы з вамі абмеркавалі астатнія навіны на маім канале. Зараз з'явіцца відэа з Павлом Севярынцам, якой верыць у тое, што Беларусь будзе вольнай, чаго я нам і жадаю. Ну і заўтра, калі нічога не сарвецца, о 11:15 глядзіце мяне на канале Прямый. Мы будзем даваць каментары па сітуацыі ў Беларусі. Шчыры дзякуй, пабачымся ўвечары. Я вельмі спадзяюся, што я паспею даехаць, і мы з вами пабачымся ў эфіры. І да, ОБС-ку наладзіла, і нават Streamlabs дае мне разгортать унутры телефона камеру, і я падчапіла рулетку, так што трошкі часу тэхнічна наладзім все гэта. Вы бачыце, мабыць, вецер б'е. Вось, зможам выйсці у рулетку з телефона. Вітаю всіх. Як же мне абураюцца апошнія навіны, читаю, аж зубы рцяць ад ненавісці. Ну, я вас разумею. Беларусь, беларусы, вы павінны разумець, што, ну, все залежыць ад нас насамрэч. Ніхто так не дапаможа нам, як мы самі. Таму бярэм сябе ў рукі, нікога не баімся і адбіваемся за нашых пацаноў. Яшчэ раз скажу, Павел Севярынец сёння атрымаў 7 год ні за што, за тое, што ён хацеў, каб Беларусь была вольная. Я з вами вітаюся і да сустрэчы ў эфіры. Жыве Беларусь, слава Украіне, Алга Казахстан, ну і Путін Куйло.